Ну, канешне, навошта вам гук? Прабачце. Я кажу, каб сёння не знущацца над вами. Я не малюю вочы. Вітаю, Данила Запорожскі, тому що я би сиділа як панда, тому що жудасна слізяться. І я сьогодні цілий день літарально за комп'ютером, у телефонах я поспела пару гадзін паспаць нават. Вось, пазбірала вам самае смачнае сёння. Зараз трошку сустрэнемся. Руслан Чертов, вітаю, дзякую, што завіталі. Зараз будзем праводзіць такой мінімальны аналітычны агляд таго, што сёння адбывалася. Адзінае, што хацела бы звярнуць увагу, што гэта не адзіныя навіны, якія прылятаюць відавочна, таму сурдопереводчика у студію Эйнштейн. Я боюся, що сурдопереводчик і перекладчик мені не допоможе, тому що зараз будуть величезна колькість відео сьогодні, тому що день складався такой, не вельми, скажем так, лёгкія, таму зараз будзем рабіць агляд, але спачатку я хацела бы першае гэта звярнуць увагу на тое, што ідзе масіраваная атака на украінскія чаты. Вітаю, Ігор. Хелена, заўсёды красуня, дзякую. Я сёння, жудасна просто стомленая, шчыра кажу, у меня сёння просто выбух мозыку, шмат, просто ты ж головой крутишь во все бакі. І я попрошу моих модератораў, хто завітае, калі ласка, давайте сёння шмат хэштэгу «Опір трывае», таму што ведаеце, мабыць, чулі косвенно, напрямую я таксама пісала зварот, вельмі масіраваная атака ідзе з боку расійскага офісу YouTube, просто выдаляюцца каналы блогераў без папярэджання. По працэдуры, звычайна, так трошки падробіцца у наш YouTube, як мы працуем. Калі нам прылятае нейкая скарга, іх шмат насамрэч можа быць падставаў. Гэта пачынаючы з музыкі, потым гэта можа быць нейкая абраза кагосьці, то бок насамрэч па правілах YouTube абмежаванняў вельмі шмат, і мы пастаянна спрабуем лавіраваць. То бок, там, тупіна хуйлом не называть, напрыклад, да, то бок, всякие такие штуки. Вы ведаеце, што ёсць такая ўжо даволі моцная суполка, і чаго я жадаю шчыра беларусам украінамоўнага Ютуба. Вельмі моцна набіраюць абароты украінскія блогеры, і зараз пачалося просто масавае вынішчэнне украінамоўных каналаў. Тетяна Мікітенка, регулярно знаете, канал вельмі цікавы, просто я ў захапленні была ад таго, як яна вядзе свой YouTube. Вельмі канструктыўна, усё падпарадкавана, то бок плюс пачуццём гумару там усё добра. Шчыра кажу, страціць такую пляцоўку, было балюча, але яна аднавіла яе імгненна, і, безумоўна, мы падпісаліся адразу, як толькі стала вядома, што стварылі новую пляцоўку. Знеслі канал мого кума Олекси Піра Снайдерса, таму у нас зараз хэштэг «Опір трывае», ён такой вельмі актуальны. Плюс, я ведаю, была масіраваная атака на каналы Маркуса, была на каналы Стерненка, то бок без папераджэння. Дзеля таго, каб, скажем так, знесці канал, каб яго выдалілі, YouTube выносіць папераджэнні. То бок, умоўна кажучы, даецца магчымасць выправіцца, не прапускаць больш памылкі, выправіць відэа, якія на іх погляд не адпавядаюць правілам YouTube. Яны заўсёды спасылаюцца на пункты парушэння, то бок, вось мне літаральна прылятае пастаянна за музыку, якую я вам надаю. Адзінае, што я тут карыстаюся магчымасцю, тому што я не манетызую свой канал, і літаральна мне гэта можа прыляцець з боку аўтараў
а калі я пачну манетызаваць канал і, умоўна кажучы, не буду з імі дзеліцца. Таму музыку я стаўлю рэгулярна ў сваіх роліках такую, якую я хачу, хаця па меркаваннях YouTube гэта з'яўляецца парушэннем, за што яны мне пастаянна робяць такія заўвагі, што не выкарыстоўвай чужое аўтарскае права. Вось. Ну, яшчэ раз падкрэслю, канал не манетызуецца, таму я дзеля таго, каб вам больш надаць опцыяў і пазнаёміць з беларускай музыкай, з украінскай музыкай, з проста прыгожай музыкай, вось гэтым карыстаюсь. Каналы Олексы, каналы Тацяны, сёння быў знесены канал наш, яны ўсе былі выдаленыя без папераджэння, што для нас сведчыць пра тое, што гэта мэтанакіраваная акцыя з боку расійскага офісу YouTube, мэтой якога з'яўляецца вынішчэнне украінамоўнага YouTube. Плюс тут я бы хацела яшчэ падкрэсліць, гэта інфармацыйныя крыніцы, якія надавалі актуальную інфармацыю і абмяркоўвалі падзеі, якія адбываюцца вакол. То бок, на фоне таго, што адбываецца зараз у Беларусі, калі трошкі прыцягнуць гэтую гісторыю ва Ўкраіну, я шчыра кажу, у мяне светапогляд у гэтым пытанні трошкі, мабыць, будзе пашырэй, чым у беларусаў у агуле, то бок беларусы мяркуюць, што праблема мігрантаў, яна сканцэнтравана выключна на беларускім пытанні. Насамрэч мы тут бачым шмат такіх падзеяў, якія адбываюцца ў свеце, якія ў тым ліку павязаныя з міграцыйнай крызай, якая мэтой мае адцягнуць увагу ад тых падзеяў, якія ў свеце адбываюцца. Я сваім беларускім сябрам нагадваю, што у нас небяспечная сітуацыя на мяжы, у нас пастаянна сцягваецца цяжкая зброя ў бок Украіны, з боку расіянцаў. І зараз на фоне міграцыйнай крызы вось гэтыя ўсе навіны, яны нібыта адыходзяць на другі план. Сёння таксама стала вядома, што пачаліся баявыя дзеі паміж Азербайджанам і Арменіяй. Гэта навіна таксама праляцела скрозь, скажем так, інфармацыйнае поле, але зноўку звяртаем увагу, што адна з краінаў з'яўляецца удзельнікам АДКБ, і яна ўжо звярнулася да расіянцаў, каб тыя паспрыялі вырашэнню канфлікта. То бок тут я яшчэ раз падкрэсліваю, вось гэта міграцыйная гісторыя, якая ў Беларусі адбываецца, яна мае мэту не выключна увесь свет паставіць на вушы, і ў тым ліку адцягнуць ад галоўных праблемаў, а гэта пандэмія ў Беларусі, якая косіць проста літаральна сотнямі на дзень людзей. Гэта эканамічная крыза, якая ўжо пачалася ў Беларусі, і, на жаль, яна будзе толькі пашырацца. Сёння я вам прадэманструю, як борацца з пандэміяй. І на фоне вось гэтай мігрантскай усёй крызы мы менш сталі звяртаць увагу на тыя дагаварнікі, на тыя дамоўленасці, якія адбываюцца паміж Тупіным Хуйло якой і Лупатай Пачварай. Вось, таму, безумоўна, на гэта неабходна звяртаць увагу. І, сябры, я бы хацела сёння таксама нагадаць, што ў нас у Беларусі велічэзная колькасць палітычных зняволеных, якім патрэбна дапамога. І не так даўно я распавядала вам пра тое, што у нас аб'явіла адна камера на Акрэсціна галадоўку, а пазней да яе далучылася яшчэ мужчынская камера у тым ліку. Вось, таму па галадоўкі зараз дзеля таго, каб не страчаць вось гэтую інфармацыйную павестку па палітвязнях, а яна для нас прыярытэтная, яшчэ раз скажу, я хацела бы агучыць тое, што адбываецца зараз на Акрэсціна, якія вынікі той галадоўкі, і чаму на сённяшні дзень мы заклікаем, па-першае, актыўна прымаць удзел у забастоўкі. Па-другое, я яшчэ раз, як актывістка, яшчэ раз падкрэсліваю, вельмі важліва мець пазіцыю і вельмі важліва датрымлівацца таго шляху, якой ты абраў. Калі мы кажам забастоўка, народны каранцін, страйк, гэта ўсё паняцці агульнае, таму што забастоўка павінна біць па ўсіх фронтах.
мігрантська криза, яка зараз у Білорусі адбылася, яна у тым ліку адбылася за конт таго, што беларусы не чыняць супраціў. Унутры Беларусі вельмі складаная сітуацыя, чэкісты літаральна паўсюль, я трымаю сувязь з зямлёй, нехта на мяне там скардзіцца, што я страчаю сувязь, но насамрэч штодзённа прыходзіць паведамленне адтуль, і я ведаю, наколькі ціснуць моцна на беларусаў. Чэкісты ходзяць тройкамі па вуліцы, гэта Менск увесь чорны зараз, ён чорны не выключна ад чарнашмотачнікаў, а і ад мігрантаў. Сёння прыходзіла навіна, што Беларусь заўсёды ганарылася тым, што у Беларусі ўсё ціха, спакойна, абы не было вайны, і ўсё так, ну, ведаеце, так вылізана, як у кота нейкія бубенцы. Насамрэч, пасля бежанцаў, не пасля бежанцаў, прабачце, пасля мігрантаў, якія знаходзяцца ў Менску, вы бы бачылі, якой там свінарнік. Там проста загажан увесь цэнтр, і прыбіраць гэта, відавочна, яны не збіраюцца, яны ў такім асяроддзі выраслі, яны да гэтага звыклі. Яны не умеюць, як і маскалі, як і ардынцы, ведаеце, я гэта не таму, што я не люблю маскалей, відавочна, што я іх не люблю, але калі ты будуеш нейкія лагічна паслядоўныя ланцугі, вось у маскалей ёсць адна рыса, яны гадзяць вакол сябе і чакаюць, калі хтосьці прыйдзе і за імі прыбярэ. Яны ніколі вакол сябе не ствараюць вось такой спакой, яны не ствараюць нейкія, ну, такі свет, які бы быў зручны, які бы спрыяў таму, што ты, ну, не хочаш гадзіць вакол сябе. Гэта не іх гісторыя. Беларусы ў гэтым пытанні, шчыра кажу, вельмі чыстаплотныя, вельмі. Мы нацыя, якая любіць чысціню. Я ўжо распавядала пра розніцу мусаріць і смесці, да? То бок, калі асацыяцыі нават на моўным узроўні, калі ты мусаріш, вось гэта пачуццё выклікае, што ты павінен раскідаць усё вакол сябе, то бок па кутах дзесьці схаваць гэта ўсё. А беларусы смесці, то бок гэта сабраць і прыбраць вакол сябе. Вось гэта шалёная розніца, якую зараз назірае не толькі Мінск, Гародня. Я сёння прабеглася па суполках, і я шчыра кажу, настолькі загажаныя гарады, я не памятаю, калі б такой срач быў у Беларусі. Вось цяпер лукашаўкі могуць ганарыцца тым, што у іх няма вайны, а мігрантская крыза я расцэньваю як пачатак вайсковых дзеянняў на тэрыторыі Беларусі, і па-другое, ну, у нас же чисто, но вось зараз вам трошки гэтую ситуацию подправить будете, як маскалі купацца ў гаўне і чакаць, калі хтосьці прыйдзе і прыбярэ за вами, або самі будете прыбіраць. Вы гэтага прагнулі, вы да гэтага імкнуліся, калі ласка, атрымаць у плечы па поўнай праграме. Я яшчэ раз скажу, я абсалютна ўпэўнена ў тым, што гэтая галодная арда, гэтыя галодныя мігранты зараз пачнуць кідацца на беларусаў. І вось гэтыя выпадкі, што пачнуцца грабежы, што будуць крадзёжкі, я іх не выключаю, я наадварот, амаль на 100% ўпэўнена, што ў хуткім часе пачнуцца, ну, няхай не забойствы, але нейкія рухі у бок аджаць маёмасць, аджаць нейкія рэчы ў беларусаў, гэта ўсё папераду, таму што у іх скончваюцца грошы, у іх скончваюцца магчымасці, гуманітарную дапамогу збіраюць, называецца ўсёй Беларусі, але яе выдатна не хапае, таму ўся гэта гісторыя ў хуткім часе ператварыцца у бойку, а тое, што яны агрэсіўна налаштаваныя, можна было сёння пабачыць на мяжы з Польшчай, таму што паводзілі яны сябе ўкрай агрэсіўна. Зараз мы будзем гэта з вами назіраць. Я хацела бы зараз яшчэ раз прыцягнуць увагу больш да палітвязняў, таму што гэта наша гісторыя, гэта наша боль, і яшчэ раз у сусветную суполку заклікаем, што у Беларусі парушаюцца правы не выключна мігрантаў, але і ўжо больш за 1,5 гады ну, такой актыўнай фазы катавання ў беларусаў і усялякага ціску асабіста моцнага на палітычных зняволеных. І так, галадоўка зброі палітвязняў. Уціпна Ахрэсціна
абвясцілі галадоўку жанчыны, якія абараняюць свае правы. Аднак былы арыштант, які вызваліўся на днях, распавёў жудасныя ўмовы ўтрымання на ЦІП на Акрэсціны. Ён паведаміў у тым ліку пра мужчынскую камеру палітычную нумар 13, якая абвясціла галадоўку, каб адстаяць нармальныя ўмовы ўтрымання. І яны дамагліся гэтага. У чатырохмясцовых камерах утрымліваюцца прыблізна 16 чалавек. Часам у камеру да палітычных закідваюць бяздомных людзей, на падлогу выліваюць хлорку. Па словах мужчыны, перадачы не даходзяць, а лекі сталі браць не ўсе. У апошні час перасталі знаходзіць аскарбінкі і гематаген, а таксама дзегцярнае мыла. Як адзначае мужчына, па жорсткаму стаўленню да арыштантаў у ЦІП асабліва праявілі сябе медыкі, раздатчыца ежы і яшчэ адна ахоўніца. Ён паведамляе, у адной маленькай камеры не адчыняецца акно, а калі сядзіць 16 мужикоў, то па сценах цячэ кандэнсат і ад недахопу кіслароду баліць галава. Мы прасілі раздатчыцу ежу не зачыняць кармушку, каб хоць крыху паступала паветра, але яна зачыняла кармушку і казала: «Дыхаць трэба было дома, мразі». Таксама мужчына распавёў пра жорсткае стаўленне адной медработніцы. Ён паведамляе, што хаміць з раніцы некалькі разоў, яна выкідала таблеткі, адзін раз выкінула ўсе спрэі для носа, каля 20 флаконаў. Адзін раз яна устала не з той нагі, вырашыла пакараць усю камеру, не выдаўшы лекі, не гледзячы на тое, што ў камеры было пару гіпертонікаў і адзін чалавек з адбітымі неркамі і дыябетык. Арыштант распавёў, што калі ў камеру нумар 13 закінулі бездомнага чалавека, то яны ўсёй камеры з 20 кастрычніка абвясцілі галадоўку. І праз 2 сутак адміністрацыя здалася і забрала бездомнага. Па словах мужчыны, ён з сённяшніх умовах галадоўку ў беларускіх изалятарах гэта адзіны спосаб абароны сваіх правоў. Таксама пагражалі на вуліцы да раніцы пакінуць дзяўчаты, і гэта паведамляе ўжо камера 15 жаночая на Акрэсціны. 3 лістапада 10 жанчын у двухмясцовай камеры нумар 15 на Акрэсціна пачалі галадаць на знак пратэсту з нечалавечых умовах утрымання. 2 былыя арыштанткі адсядзелі ў камеры нумар 15, яны распавелі пра тое, як праходзіла галадоўка і што з гэтага атрымалася. Яны паведамляюць, што ўжо на наступную раніцу адміністрацыя ЦІПа рэзка адрэагавала на пратэст жанчын і ў камеру залілі 2 вядры хлоркі. На падлогу кінулі іх рэчы. Працягваць галадоўку ў дваіх у трох сэнсу не мела. Гэта магло б выклікаць толькі прадузятае стаўленне. Таму, не гледзячы на тое, што ад абеду мы, хто за галадоўку адмовіўся, вечарам мы ўжо яе узялі. Як пацвярджанне таго, што трэба ісці да канца і лепш не стала, а стала горш, нам не вярнулі ні асабістых рэчаў, ні скрадзеных сродкаў гігіены, ні лекаў. Вось такія вынікі галадоўкі на 2 камерах, мужчынская і жаночая, і дзейсна гэта на сённяшні дзень адзіны спосаб выказаць пратэст. І тут я хацела бы падкрэсліць, што там не здаюцца. Там такога характару паведамлення мы атрымліваем амаль штодзённа, што бунты ў камерах, што аб'яўляюць, абвяшчаюць галадоўкі ў знак пратэсту, што умовы на, скажем так, не выключна на Акрэсціна. Там і Жодзіна, і Баранавіцкая турма, яны усе зараз па адной метадычцы працуюць, гэта ламаць людзей за іх грамадскія погляды. Таму я яшчэ раз нагадваю, што намі няма фармулёўкі, намі не даецца фармулёўка вызнаны, не вызнаны. Усе людзі, якія пастраждалі і папалі пад рэпрэсіі за сваю грамадскую пазіцыю, па нашых меркаваннях з'яўляюцца палітычнымі зняволенымі. На сённяшні дзень гэта амаль 1400 чалавек. Я хацела бы вас прывітаць, сябры. Дзякуй, што завіталі. Міхась той самы. Дзякуй за актыўную пазіцыю. Дзякуй за допісы. Дзякуй, што заходзіце на стрым. Сябры, я прашу вас распаўсюджваць, калі ласка, інфармацыю, тому што гэта вельмі важліва. Ромул, вітаю. Артэм, нарэшце, вітаю. Хэштэг опер трывае, калі ласка, актуальная тэма па Ўкраіне. Прашу нашых мадэратараў дадаваць.
Рамул Шерідан. Так, вітаю, вітаю. Дякую, що завітали. Тінь сонця. Привітання. Щиро дякую за допомогу модерації канала. Микола Кушнірук. Єлен, вітаю. Живі вічно моя синявока і героям нашим слава. Віталій Воробйов, вітанечка, вітаю вас. Вітаю. Ейнштейн, вітала. Канал наш, не наш, он проросійський. А мова йде за страйк, сябри. Я розумію, сьогодні було питання, з якого каналу я роблю рестрим. Гэта нямецкі канал з долей удзелу у тым ліку, як мне падаецца, расійскіх кампаніяў. Але альтэрнатывы гэтай трансляцыі, на жаль, няма фізічна. Паверце мне, я аблазіла ўсе крыніцы і польскія, і беларускія. Гэта адзіная кампанія, якая вядзе трансляцыю, і дзеля таго, каб падаваць актуальную вам інфармацыю, я, ну, скажем так, вымушана стрыміць рэстрым, рабіць з іх пляцовак. Гэта не Балбатэ ТВ, таму што Балбатэ ТВ, зараз паглядзіце, будзе абавязкова, што яны як інфармацыю падаюць. Я назвала гэта шоу «Далба-обаў», таму, ну, гэта ўсё пры канцы, таму калі ёсць жаданне пабачыць, скажем так, вось такую радзінку на торціку, пачакайце трошкі да канца стрыма, абавязкова вам покажу тэатр абсурду. Пане Сергею, я вас вітаю, дзякую вам за тое, што актыўнічаеце ў чаце, заклікаеце украінцаў быць чэмнымі, да чаго я ў тым ліку заклікаю беларусаў. Нарлі-ол, шчырае вітанне і моя шчырая падзяка. Єднаємося, Беларусь перадусім і, канешне, перамога за намі. Пераможка, вітаю, дзякую, героям слава, жыві вечна. Таксама, шановную грамаду, разам з вами вітаю. Вітаю, вітаю. Іванка Українка, вітаю. Всім вітання з Риму. Мій чоловік словак каже, що майже все розуміє, що каже Єлена. Дуже гарна білоруська мова. На жаль, білорусам більше до вподоби штучний язик. А я тут хотіла би зазначити, що я зараз більш приділяю увагу Терешкевіці. У мене білоруська яна стала м'яка. Ну, больш мяккая, тому што зазвычай нават самыя такія ад'яўленыя, скажем так, беларусы, яны карыстаюцца наркамаўкай. Наркамаўка яна больш такая русіфікаваная, а вось Терешкевіца яна вельмі мілагучная. Напрыклад, там не снег, як кажуць, а снег. У нас мягенькая яна павінна быць. І, дарэчы, я зараз звяртаюся да нашых выдатных друкароў, пісьменнікаў, беларускай гісторыі, шмат часу прыдзяляю іменно сінтаксісу мовы, марфалогіі мовы, як стваралася мова, і вось гэтыя адзнакі моўныя, мяккасці я спрабую ўжо неяк інкарпарыраваць, скажем так, у сваю мову, і ну, я за сабой памічаю, што яна даволі мяккая стае, тому що, ну, я щиро кажу, я вельмі люблю українську мову, вона мені просто заходить зі свістом, я її дуже-дуже поважаю, я з задоволенням її вчу, я з задоволенням слухаю українців, таких справжніх українців, Олекса один з таких, тому так, я спадзяюся, што хтосьці калісьці мяне пабачыць і вырашыць, што ну, калі яна так прыгожа размаўляе беларускай мовай, дык і мне варта гэта рабіць, таму што гэта, аказваецца, вельмі натхняе і надае. Ведаеце, мова гэта зброя, я яшчэ раз скажу, калі ты ну, вольна себе пачуваеш у сваім асяроддзі, гэта надае табе сіл і моц, ты разумееш мэту, ты разумееш, дзеля чаго ты гэта робіш. Я мару, каб мае дзеці, як і я, размаўлялі беларускай мовай, яны мне не супраціў у гэтым пытанні, тому што яны звыклі, у іх атачэнне расійскамоўнае было, усе садочкі, школы, яны таксама, на жаль, уплынулі на іх фармаванне моўнае. Я ў той час таксама была, на жаль, яшчэ расійскамоўнай, і вось зараз мы гэтую гісторыю павінны выпраўляць, ну, патрошку, крок за крокам. Яны паралельна зараз вучаць яшчэ 3 мовы, гэта ангельская мова, гэта украінская мова, ну і з маёй дапамогай, відавочна, яны яшчэ чуюць і спрымаюць беларускую мову. Таму дзякуй шчырая, гэта вельмі натхняе, калі вось гэтае моўнае пытанне, яно падымаецца ў такім пазітыўным ключы. Так, Васіль Світка, вітаю, даражэнькі.
Давайте зараз пачнем наш відеоряд, відеоланцуг, тому що відео сьогодні вельмі шмат. Ёсць смешныя, ёсць не вельмі. Паспрабую вам каментаваць гэта ўсё па магчымасці, таму што шмат вельмі інфармацыі. Вось таму ну, паспрабуем так спрэсавана максімальна, але не абяцаю, што гэта зацягнецца на гадзіну, таму гатуйцеся да доўгага стрыму, таму што вельмі шмат інфы. Давайте пачнем з ночы. Сёння я уначы адсочвала відавочна гісторыю, якая адбываецца, таму што усе асноўныя напады яны адбываюцца ўначы, і ў сённяшняя ноч яна таксама трошкі будзе займаць мой час. Таму што асноўныя правакацыі мы атрымліваем уначы. Ад 200 людзей за астатнія ночы, вось літаральна тыдзень астатні, больш за 200 чалавек кожную ноч спрабуюць прарваць кардон з Польшчай. Вось тое, што мы сёння назіралі, гэта лайт-версія насамрэч. Проста сёння ўжо гэта ну, такую форму атрымала, што і вадамёты вымушаныя былі прымяняць польскі бок. Ужо беларускі бок адкаментаваў, хто не ведае, следчы камітэт Беларусі распачаў справу па выяўленню вар'яцкіх дзеяў з боку Польшчы. Я не звярнула на гэту увагу, шчыра кажу, таму што гэта бла-бла-шоу абсалютна. Польшча не проста мае права абараняць сваю мяжу, яна забавязана абараняць сваіх грамадзянаў ад рознага роду вар'ятаў, якія знаходзяцца на мяжы, і праяўляць агрэсію да гэтай краіны. І плюс, скажем так, што Польшча і Літва на сённяшні дзень, і Латвія у тым ліку з'яўляецца такім ну, жывым кардонам, што называецца, для ўсёй Еўропы. Я яшчэ раз нагадваю, што вось у гэтай агульнай карцінкі, хто мяркуе, што там выключна мігранты, гэта гісторыя мае пад сабой вельмі страшную базу, таму што ўжо дакладна вядома, што, па-першае, гэта ўсё кіруецца чэкістамі з Беларусі і Расіі, і па-другое, там ёсць дыверсійныя групы, якія сёння ўжо траплялі на кадры, якіх сёння ўжо фіксавалі камеры з боку Польшчы, і па іх у тым ліку працуюць яшчэ нашы кіберпартызаны. Ужо некаторыя людзі былі верыфікаваныя. Дакладна вядома, што гэта памежныя працаўнікі гародні. І тут сёння я хацела бы ад сябе шчыра сказаць, няма ў Беларусі арміі, а то вось тое гаўно ў пагонах, якое цягаецца па мяжы, тое, што крычыць там, вось у нас будзе стоп, я сказал, гоу, я сказал, гэта гаўно ў пагонах, гэта не ваяры, у Беларусі вайсковых няма, і я шчыра кажу, я не ведаю, як аднаўляць беларускую армію, таму што беларускай арміі павінны быць сапраўдныя патрыёты, а не вось тое смецце разам з чэкістамі, з чорнашмотачнікамі, якія робяць выгляд, што яны вайсковыя. Сорам вам і ганьба, таму што замест таго, каб абараняць тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, быць верным прысяге, вы здрадзілі радзіме, вы звычайныя калабаранты і, ну, магчыма, хутка вас пачнуць называць сепарамі, як гэта прынята ва ўкраіне. Таму здраднікі, па вас плача таксама суд, Гага. Я ўпэўнена, што у тым ліку вось гэтае гаўно ў пагонах будзе прыцягнута да адказнасці, таму што яны стварылі міграцыйную крызу, яны паставілі пад пагрозу жыццё людзей, гэта парушэнне міжнароднага права, таму што яны ўлаштавалі геноцид не выключна беларускага народу, але і у тым ліку паставілі пад пагрозу жыццё, і яшчэ раз падкрэсліваю, грамадзян іншай краіны. Таму глядзім, што яны рабілі ўначы. Сёння прыходзілі кадры пра то, як яны спрабуюць прыадчыніць, скажем так, пашкодзіць калючы дрот Польшчы і такім чынам некаторыя групы мігрантаў перакінуць на тэрыторыю Польшчы.
Пробачте, я забываю вам включить мікрафон. Сённяшняе відэо гэта калі спрабавалі пашкодзіць калючы плот, і сёння на калючы плот таксама кідалі жанчын. Вось кадры, якія прыйшлі ўначы з польскага боку, то бок яны звяртаюць увагу на тое, што фактычна людзям не застаецца нічога, акрамя таго, што рабіць тое, што ім наказваюць, тое, што ім кажуць вось гэтыя вар'яты, гэтыя недалюдзі, я шчыра кажу, я не ведаю, як гэта назваць. Гук, так, хто там ідзе, вітаю, гук ёсць. Да, я просто дзеля таго, каб у вас не было рэха паралельна з відэа, трошкі гуляюся з мікрафонам, мне трэба звыкнуць, што яго час ад часу патрабавала вымыкаць. Прабачце, калі ласка, мой касяк, вызнаюся. Сёння прыходзіла паведамленне ў чаце, што адбываецца, дзе яны бяруць воду, ежу, адкуль у іх нейкія рэчы. Было відэа з мігрантам з Тыбету. Ён распавёў, што ён пастаянна тусіць паміж Польшай і Беларусю, і там яго ловяць, і вось як, скажем так, тэнісны мяч, яго кідаюць з краіны ў краіну, і з яго словаў ён разоў 10 уже пераходзіў мяжу, яго пастаянна павяртаюць, ён галодны і не бачыць перспектываў, але ў той жа час ён усё роўна настойвае на тым, што ён хоча патрапіць у Еўропу і робіць усё дзеля таго, каб гэта зрабіць. Давайте паглядзім, як гэта выглядае. Tired and angry, very angry. I am from Tibet. I will go to Belgium. China is very so difficult. Poland and Belarus, or Poland, Belarus. Like the football. Poland catch the police, go back Belarus, police catch, go Poland. This many times, maybe 10 times. Вось такое відэа мы атрымалі. Гэта дакладна да інфармацыі, дзе ежу, ваду, нібыта гэта ўсё прывозіцца з боку беларускіх там занепакоеных на мяжу, але ў той жа час відавочна, там знаходзіцца зараз каля 2000 людзей. Частку іх ужо, скажем так, заселілі на склады, гэта выглядае. Частка іх павярнулася на лагер бежанцаў, пакуль яны ламалі плошчы, пакуль яны спрабавалі прабіць вось туды ў лагер, актыўна звозілася усялякая драўляная нарубленая беларускія продукція і тым дубльгук. Окей, дзякуй. І вось у гэты лагер завозілася вада, завозіліся дрэвы і ўсё рэшта. Эхо, я не ведаю, што зараз з эхом, не павінна быць эхо. Зараз давайте пагляджу трансляцыю. Павінна быць усё добра. Рэха ідзе. Зараз будзем шукаць, хто мне дублюе гук. Не, ўсё добра, ўсё нормально. Гэта бывае камера падчапляе, я прыбіраю гэта, калі вы мне пішаце. Добра, дзякуй. Так. Павяртаемся да нашых навінаў. Сёння прыйшло таксама відэа адно з Барановічаў, як я зразумела, з Барановічаў, не Барановіч, прабачце, Баброўнікі. Да, у нас знатныя, выдатныя назвы, Барановіч, Баброўнікі, Бабруськ. Сёння прыйшло смешнае відэа.
абураныя беларусы глядзяць, як паўзуць мігранты. Пры гэтым, што мяне прыватна абурыла, яны не прымаюць аніякіх дзеяў, хаця б дзеля таго, каб паясніць, што «Эй, ю, вы не тое робіце, ідзіце адсюль, go home». То бок, проста вось беларусы, прабачце, як, ну, я не ведаю, як нейкае стада проста стаяць і глядзець на новую браму, о, мігранты, цікава, што яны тут робяць. Давайте паглядзім на гэты шэдэвр. Уже на бобрах лазят. Как обезьяны, вон, блядь, по кустах шарятся, не знают, куда пойти. Все, пришли, а тут вода. Прыйшлі, а тут вода. Вось такая гісторыя сёння была ў баброўніках. Гэта такой памежны пераход, ён яшчэ адчынены, але, ну, як вы можаце назіраць, там ўсё не так проста. Там дзейсна, хаця не так даўно мы бачылі кадры, як у Літву спрабуюць прайсці па вадзе, і насамрэч гэта жудасныя кадры, таму што яны выклікаюць шмат пытанняў, на што здатныя гэтыя людзі, таму што, о богі, як такое можа быць. Сёння таксама шмат прыходзіла інфармацыі непасрэдна з польскага боку, якой паведамляў, што адбываюцца ў іх, здымаліся і з верталётаў і з дронаў, таму ёсць кадры, як гэта ўсё выглядае зверху. Сёння у пік атак таксама летаў з польскага боку дрон. Відавочна, што зафіксаваны ўсе злачынствы, якія адбываюцца з беларускага боку. І шчыра кажу, вось гэтая праца, яна ўкрай зараз неабходная дзеля таго, каб міжнародная супольнасць сваімі, што называецца, вачыма назірала тое, што адбываецца, і як вядзе сябе натоўп насамрэч, таму што крычаць, ну, мы сёння літаральна падчас стрыма з вамі смяяліся, што менавіта гэта вельмі выдатныя айцішнікі, якія спрабуюць трапіць у Нямецчыну, каб прыносіць сусветную карысць людзям. Вось яны сёння праявілі сябе з камнямі, з броўнамі, з склом, з бутэлькамі пластикавымі, не пластикамі ў руках. Вось такія людзі, якія прагнуць мірнага жыцця, якія мараць проста рабіць свет краще. І вось такімі паводзінамі, канешне, сітуацыя яшчэ больш сведчыць пра тое, што не адчыніць ніколі Еўропа кардон. Давайте паглядзім здымку з дрону, як сёння праходзілі сутычкі на мяжы, калі, ну, скажем так, пачалася актыўная атака з боку Беларусі, як сябе адчувалі пры гэтым польскія паліцэйскія, у якіх у тым ліку сёння неведама адкуль з'явіліся пад нагамі светлашумавыя гранаты, якія кідалі мігранты з боку Беларусі. Караценечкае відэа
Асноўны пасыл яго быў у тым, што выявілася, што у мігрантаў на руках ёсць зброя, светлашумовыя гранаты. Іх сёння некалькі здымкаў праходзіла ў розныя крыніцы, фатаграфавалі вельмі актыўна гільзы ад светлашумовых гранатаў. Таксама сёння выкарыстоўваліся камні і розныя прылады. І тут я бы хацела звярнуць увагу на тыя брусы, якія закідваюць літаральна польскі бок. Яны свежа спіленыя, скажем так, там відавочна, што яны не паламаныя, адкуль пілы ў мігрантаў, у мірных грамадзянаў, у патэнцыйных айцішнікаў Нямецчыны невядома. Таму робім вынікі, што недарма зараз будуць наказваць крэмлядзяў, недарма будуць наказваць лукашыстаў. Сёння літаральна прыйшла інфармацыя аб тым, што і Белавія, і Аэрафлот трапляюць пад санкцыі, хутчэй за ўсё. Яшчэ невядома, ці будуць спынены лізінгавыя кантракты, якія ўжо дзеюць з Белавія, але перспектыва, што пад гэтую дудку яшчэ трапіць і Аэрафлот, гэта вельмі добра, таму што пакласці касмічныя войскі Расіі на лапаткі. Зараз яшчэ раз павяду гісторыю, якая сёння адбылася. Гэтыя полупокерныя, гэтыя прыдуркі паставілі пад пагрозу існавання МКС, але трошкі пазней распавядзем, як скрипанутыя воююць супраць прыватных супутнікаў. Ірина Осень, вітаю вас. Василь Косакач, вітаю сябра. Пан Ватан 6, вітаю, забыла шамвы разблокаваць, прабач, калі ласка, але сёння ўсё выяснілі, я напісала незадавальненне аднаго з маіх мадэратараў, таму, калі ласка, без абразаў. Давайте паглядзім, як сёння закидывали польскіх паліцейскіх і што адбывалася з памежнага пункту Брузгі. Я бы хацела таксама тут звярнуць увагу на одну маленькую деталь, дзе ніяк не праскаквае. Я па навінах літаральна нідзе аб гэтым не чытала, але у мяне толькі одно пытанне. Скажыце, калі ласка, вось гэта да нібыта тых, хто зараз кантралюе прапускны пункт. Вось я колькі ездзіла, ведаеце, летала, да, я шмат па свету мне прыходзілася дзесьці бываць, і вось дзеля таго, каб прайсці памежны пункт, мне неабходна было як мінімум пашпарт паказаць. Вось там ідэнтыфікавалі мае вочы. У мяне была сітуацыя, калі мне прыйшлося мяняць паспарт, таму што папярэдні паспарт накаталі так, што ў мяне вочы не зялёныя, голубые атрымаліся. І да, вось гэта была падстава замяніць паспарт, таму што на кожным літаральна пропускным пункце мне казалі, гэта не ваша фотаграфія, у вас зялёныя вочы, а на фото яны голубыя. Вось так катаюцца пашпарты беларускія, то бок я вымушана была дакумент свой галоўны мяняць. Вось, і вось у мяне пытанне, яны там тусяць, мігранты, просто, ведаеце, як у себе, яны захацелі, кінулі палатку там, захацелі да пропускнога пункту, пасля пропускнога пункту, а яны пашпарт вам надаюць, калі яны там, вось, тусяць па пропускному пункту, як у себе дома, просто. Я шчыра кажу, я настолькі здзівована была вось такой фамільярнасцю ў шэрай зоне, вось гэтай транзітнай. А што, так можна было? У мяне толькі одно пытанне, можна ў транзітнай зоне ставіць палатку, і за гэта нічога не будзе, і нават без дакументаў неяк там тусіць? Я разумею, мабыць, дакументы там нейкія ёсць, але ў той жа час у мяне пытанне, нават можна бутэлькі з пункту пропуску кідаць на суседнюю краіну, то бок гэта міжнародным правам дазваляецца, да? Я так разумею, што гэта ўсё агульнадаступна для ўсіх. Карацей кажучы, калі беларускія бла-бла-шоу пачынаюць распавядаць пра тое, што хтосьці дзесьці нешта парушыў, гэта вось літаральна вы сабе на велічэзныя артыкулы ўжо наздымалі матэрыялу столькі, што, шчыра кажу, там просто масавая будуць, у судах не будзе столькі койка месцаў дзеля таго, каб правесці ўсе судовыя справы па гэтых варыятах. Шчыра кажу, давайте паглядзім, што ў тым ліку сёння адбывалася на памежным пункце Брузгі, як яны спрабавалі
атакаваць памежны пункт Кузніцы ў Польшчы. Василька, це той пан Ватан, що модер Фархада? Так, Гордон Шамвей, вітаю. Вимушена з 6-го каналу зайти, пробач, коли ласка. Ну, сьогодні було не до пекла, як я називаю свій бан, тому що мені там, звичайно, москалі тусуються, але ну, я не ведаю, як було тобі у гэтej кампанії, достану сьогодні. Пробач, калі ласка, але зноwu кажу, я у абсалютнай даверы да сваіх мадэратараў, таму калі мае мадэратары нешта робяць, значыць гэта было абгрунтавана. Даволі наступнае відэа даволі смешнае для мяне, таму што я згадала гульню адразу Plants of Zombie, калі памятаеце, там таксама хадзілі вось такія зомбі з дзвярыма, якія тыпу адражалі атаку, па выніку іх таксама зносілі, і шчыра кажу, вось гэта відэа у мяне нейкі смех сюда вызвала, тому што я згадала адразу гэтую гульню, і я зразумела, дзе знаходзяцца сапраўдныя такія баявыя атрады, а дзе знаходзяцца зомбі, якія зачыняюцца нейкімі прыладамі, дзвярамі, я не ведаю, як гэта называецца, дзеля таго, каб кудысьці там прайсці. А ведаеце, не хапала яшчэ вось такое нейкай картоплі, каб запусціць у памежнікаў Польшчы, бульбы закідаць, ну, не хапіла розума, камнямі кідалі. Вось, таму глядзім наступнае відэа, яно даволі такі смешнае. Не ведаю, ведаеце, над вось такімі убогімі звычайна не смеюцца, але я яшчэ раз скажу, у мяне вось гэта іменно відэа сёння такую, ну, нейкую нотку пазітыву дадала, таму што, ну, просто тэатр абсурду. Але ў той жа час я бы звярнула ўвагу, што актыўна разбіралася агароджа каля польскай мяжы. Яны таксама выкарыстоўвалі розныя прылады дзеля таго, каб або пашкодзіць паліцэйскіх з боку Польшчы, або пашкодзіць тэхніку, якая там знаходзіцца. Таму што я яшчэ раз, як вы бачыце, падкрэсліваю, выкарыстоўваць вымушаныя былі вадамёты з польскага боку, каб адцісніць гэты натоўп агрэсіўнай незразумелай толпы. Ну і зараз літаральна наступнае відэа, вось гэта тыя мірныя мігранты, якія будуць ствараць эканоміку Європи. Ну, я Яўковскі відавочна беру. Є практика, коли цих свисток розганяли не водою, а сечою свині, а для них це гірше смерті. Ну, до речі, я розумію, але мне падаецца, што палякі ў гэтым пытанні настолькі талерантныя, што яны не будуць свіней выкарыстоўваць нават у такіх брудных рэчах. То бок, ну, я ведаю, што зазвычай, як паказала беларуская практыка, у гэтых вадамётах выкарыстоўваецца не чыстая вода, а там хімічны склад, якой можа пашкодзіць скуру. У тым ліку я не бачыла сёння, але я бачыла
Сёння карычневая вада ішла, а гэта хімікаты ўжо. На кузніцы непасрэдна была, ну, на мой погляд, чыстая вада, хаця ёсць сведчанні пра тое, што яна таксама раз'ядае вочы, але вось я ведаю, што канцэнтраваная ўжо вада, якую сёння давалі некаторыя вадамёты, яна з хімічным складам, і я не ведаю, ці той хімічны склад выкарыстоўваецца, якой выкарыстоўваецца ў Беларусі, але ў тым годзе мы давалі вам кадры, калі гэтая вада раз'ядае вопратку і скуру, то бок яна па складу з нейкімі элементамі, якія вельмі дрэнна, калі ты трапляеш. Плюс яна, як сведчылі зноўку такі беларусы, яна дае, свеціць вопратка ад яе. То бок там, я так разумею, што нейкія фотоэлементы або светаадхіляючыя элементы ёсць. То бок гэта не чыстым выглядзе вада. І вось тая вада, якая выкарыстоўвалася сёння на кузніцы, ну, па сведках, нібыта таксама была з нейкімі хімічнымі элементамі, якія раз'ядалі вочы. Давайте паглядзім, як гэта адбывалася. Нарліол піша: далёка мяне называлі фашыкам, потым радыкалам, зараз тыя самыя людзі кажуць, ты правы, прабачаемся, інфа вялікая рэч. Ну, гэта вядомая гісторыя, я неаднаразова звяртала ўвагу, што калі мы заклікалі людзей заставацца на плошчы, быць на плошчы, трымаць плошчу, не сыходзіць з плошчы, нас абзывалі чекістамі, нас абзывалі КДБшнікамі, правакатарамі і ўсім рэшта. А зараз яны пішуць, некаторыя людзі пішуць, што шкада, што вас было тады так мала, што вы не змянілі ход гісторыі, але зноўку яшчэ раз скажу, любая апазіцыйная сіла, яна фармуецца з людзей у першую чаргу. Пакуль, на жаль, беларусы спалі, мы працавалі, і калі прыйшоў наш час з людзьмі працаваць ужо, што называецца, на плошчы, нас проста фізічна не засталося, таму што нас паспелі ўсіх выкасіць, каго перасаджаць, каго залякаць, і людзі вымушаны былі хавацца, хтосьці выехаў, як я, таму што неабходна было ратаваць некаторыя рэчы, ну і ў тым ліку, канешне, першапачаткова я вывозіла галоўны актыў, гэта беларускі генафонд сваіх дзяцей, яны беларусы, яны нарадзіліся ў Беларусі, ўсё сваё жыццё яны прабылі ў Беларусі, яны маюць украінскія карані, безумоўна, але у большасці сваёй тут ужо можна казаць, што ну, яны збольшага вось 8-е пакаленне беларусаў, якое такое абсалютна беларуска, ну, зараз трошкі яны украінізіраваныя ўжо, таму што, яшчэ раз скажу, кроў є, таму спрабую іх прыцягнуць таксама і да украінскай гісторыі. Вось, таму, так, зрабілі вынікі, але зноўку час страчаны, і што мяне яшчэ больш абурае, разумееце, на фоне таго, што нам кажуць, як вы былі правы, такія дыфірамбы спяваюць насамрэч. І калі ты кажаш, ідзі халера ў забастовку, табе кажуць, а чым я буду гадаваць дзяцей? Афігеть. То бок, калі вас прасілі з плошчы не сыходзіць, а вы сышлі, а мы былі правы, трэба было стаяць на плошчы. Зараз, калі мы кажам, пабудзь у забастовкі, што, праз некалькі месяцаў скажуць, ну, ты ж разумееш, што неабходна было гадаваць дзяцей. Калі нічым не будзе, вось сёння будзе відэа даволі класнае Валерыі Навадворскай, яна вельмі цудоўна сказала, вам не будзе чым гадаваць дзяцей. Вось проста, фізічна. Вы згадаеце 90-е, дэфіцыт, талоны, карбоны, што там было. Вось гэта ўсё коціцца туды. Вы гэтага спыняць не жадаеце. Я яшчэ раз падкрэсліваю, гісторыя, яна ідзе па серпантыну, яна крапкава адзначаецца проста у змене часу, але яно ўсё паўторваецца. Яно сістэматычна, калі нічога не робіцца дзеля таго, каб змяніць нешта. Мы заклікаем да зменаў, мы заклікаем, пабудзьце, дома. Ну, 2-3 тыдні дайце магчымасць змяніць сітуацыю, дайце зламаць хрыбет гэтым
ляцкім сістэмам рашыстаў і лукашыстаў. Не, мы чуем шмат людзей, хто пайшоў у забастоўку. Я нізкі ўклон ім за тое, што яны пачулі і зрабілі гэта. Зараз я вам покажу одно фото, трошки забегу наперед, тому що яны пазней трошки павінны быць по плану, але мы саб'емся трошки з... У нас же ж не плановая эканоміка, як у Беларусі, мы працуем рандомна, і вось я вам яскравы прыклад, в Беларусі бушуе ковід, і паглядзіце, якія прыгожыя у нас, ну, я не могу гэта назваць рыбацягамі, тому што гэта просто біямаса, прабачце. Яны згодныя працаваць у такіх умовах. Яны за 3 копейкі, вось гэта, да, нанотэхналогіі беларускіх прадпрыемстваў. Яны згодныя на это, яны пагаджаюцца. І змяніць, што гэта тэатр абсурды, і паясніць, што ты ідыёт, ты захварэш і здохнеш. І вось гэта цяжка, вельмі цяжка дагрукацца і паясніць. І та ж сама в Украіне проблемы вакцинации. У вас самый широкий, мне падаецца, спектр вакцинаў, які толькі можна придумаць. Што ў людзей у галавах, я не ведаю. Каб яны сутыкнуліся супрацьпаказаннямі, з якімі сутыкнулася я, напэўна, вось тады бы клюнуў цемечка жараны певень, потому што я бы з задавальненнем прышчапілася і хадзіла там, дзе мне падабаецца, але я абмежавана ў тым ліку, і большасць часу я вымушана сядзець дома, тому што, зноў кажу, пандэмія, яна паўсюль, хварэюць людзі паўсюль, у мяне 2 непаўналетніх дзяцей, і таксама я не хацела бы ставіць іх жыццё пад пагрозу. Я бы з задавальненнем пастаўлю сабе прышчэпкі, калі будзе магчымасць. Я не разумею людзей, якія гэтага не робяць у сілу нейкіх прыватных меркаванняў. Шамвея разблакована, піша Ромул. Не, Хеленка, зараз працоўныя іншы расстрой, яны не за страйк, яны за вуліцу. Вуліца гэта наступны этап пратэсту. Разумееце, мы не можам падстаўляць людзей, але забастоўка, мэта забастоўкі, я пастаянна ў сваіх там прыватных паведамленнях, калі да мяне звяртаюцца, там, Алена, што рабіць? Вось, праясні, ты ж заклікаеш, значыць, у вас нейкі этапны ёсць нейкія этапы прарахоўваць. Я заўсёды кажу, у нас няма плану забастоўкі, прыём. Мы не можам, скажем так, абапірацца на колькасць смярцей для таго, каб вызначыць, колькі людзей павінна страйкаваць. Гэта ламаем хрыбет сістэме як можам. Забастоўка гэта элемент згуртавання. Забастоўка гэта элемент, калі людзі бачаюць адзін аднаго. Ага, Вася пайшоў у забастоўку, я з Васей, а я з Пецей. Петька, як ты там у забастоўкі? Васька, як ты там у забастоўкі? І пачынаецца зноўку вось гэтае гуртаванне па інтарэсах. Гэта вельмі важлівы элемент. І плюс, зараз, калі я размаўляю з сваімі калегамі, калі я размаўляю з сваімі паплечнікамі, я заўсёды цісну на тое, што гэты пратэст вулічны, ён мае быць нацыянальна арыентаваным, мэтанакіраваным, што людзі выходзяць за жыццё, за беларускае жыццё, і немалаважны момант, мы павінны вызначыцца, з якой цывілізацыі мы гэта будзем рабіць. Або мы ідзем пад ярмо ардынцаў, або мы вызначаемся ў еўрапейскай сям'і. Я разумею, але Беларусь настолькі маленькая, што на сённяшні дзень, нават калі з'явіцца армія здатная чыніць супраціў расіянцам, не вытрымаюць. У нас вельмі мала людзей. Наша нацыя, я яшчэ раз кажу, 4-й падзел Рэчы Паспалітай. Нас далбяць. Раздалбалі ВКЛ, раздалбалі Рэч Паспалітую, і зараз спрабуюць на шматкі разарваць вось гэту маленечкую краіну, якая засталася ад таго велічэзнага, ад той велічэзнай краіны, якая была. Я нагадваю, Смоленск і Бранск наш. Гэта нашыя ісконна беларускія землі, як Кубань належыць Украіне, але зноўку кажу, тут зараз пытанне тэрытарыяльнае не стаіць. Мы з Літвой у цудоўных адносінах, і паглядзіце,
тыя, з кім мы былі побач, гэта Польшча, Літва, яны зараз абараняюць інтарэсы Беларусі. Вось гэта наша сям'я. І нам неабходна будзе на вуліцы вызначыцца, дзеля чаго мы выйшлі. А выйшлі мы зарадзі нацыянальнага адзінства. Мы выйшлі за Беларусь. Тут пытанне ўжо, скажем так, выбараў, рэферэндумаў, яно не стаіць. Калі мы абіраем Беларусь, мы абіраем жыццё. І вось гэта я зараз транслюю на ўсіх даступных мне пляцоўках. Хопіць гэтай гульні ведаеце, гэта актуальна было ў тым годзе, калі ў нас быў шанец адстаяць сваю незалежнасць і потым крок за крокам вызначыцца, а што мы будзем рабіць далей, якіх каштоўнасцяў мы будзем датрымлівацца. Зараз выбару у нас эвалюцыйнага амаль няма, або мы ідзем у цывільную еўрапейскую сям'ю, якая надае нам магчымасць згуртавана чыніць супраціў ардынцам, як гэта было пад часы Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Або нас кідаюць пад абражок і цягнуць, як яны кажуць, на аркане, і робяць рабамі. Цывілізацыйнага выбару ў Беларусі зараз амаль няма. Два бакі супрацьстаяння. Гэта еўрапейскія каштоўнасці, гэта пра жыццё, і ардынцы, расіянцы, гэта пра забойствы. Вашыя дзеці будуць грамадным мясам, над вамі будуць знушацца, таму што вы имееце нейкія іншыя нацыянальныя адзнакі. Я яшчэ раз скажу, прыклад Украіны гэта яскрава дэманструе. Украінцы сваю нацыю адстаялі. Так, праз кроў, праз вайну. Яна і зараз трывае. Але ў той жа час украінцы, гэта украінцы, і ўвесь свет ведае, дзе знаходзіцца Украіна і якія нацыянальныя адзнакі Украіны. А ў першую чаргу гэта мова. Мяне пастаянна крытыкуюць, што ты задалбала сваёй мовай. Так першая зброя, якую вы павінны ўзяць у рукі, гэта ваша мова. Гэта ваша нацыянальная адзнака. Вось і ўсё. Далей, крок за крокам. Будзе магчымасць, мы сарыентуем, будзе магчымасць, мы далучымся да пратэсту. Але яшчэ раз кажу, ўсё залежыць ад таго, як вы сябе налаштоўваеце, на што вы сябе налаштоўваеце. Калі вы гатовыя, як вось гэтыя красаўцы, я вам толькі што паказвала, сядзець на заводзе, жраць якуюсь баланду нейкую і пры гэтым без усялякіх сродкаў ахароны здароўя, вы на гэта пагаджаліся, вы на гэта потым не ноце, не скуліце, што вашыя дзеці паміраюць ад хваробаў, што вашыя бацькі лазяць па смітніках, шукаюць ежу, што у вас аджалі хату, што у вас забралі маёмасць, землі. Гэта крымская гісторыя. Не скуліце, вы гэтым самі вінаваты. Вы выбралі гэты шлях. Я гэты шлях не абірала. Я абрала свой шлях волі. Я стаяла за гэта на плошчы. Вас побач не было. Калі я вас заклікала, ідзіце, станьце на маю ахарону, вас не было побач. Мяне кралі, над намі здзекваліся, мы стаялі побач з аўтазакамі ўсе плошчы. І нас па адзінкі просто амаль знішчылі. Дзеля таго, каб працаваць далей, мы вымушаныя былі выязджаць. Зараз амаль уся апазіцыя жывая, яна знаходзіцца за мяжой. Таму што уся апазіцыя сапраўдная, якая не паспела выехаць, або хто меркаваў, што ён ужо не выязджае з Беларусі, яны знаходзяцца за кратамі. Апазіцыі ў Беларусі на волі няма. Еўрапейцы была інквізіцыя. Зараз вернікі ў еўразвязу такія, мусульмане рэжуць головы прафесіяналам у цэнтры еўразвязу. Я не ведаю ніводнай краіны, дзе не было праблем. А Беларусь што зараз дэманструе? Вы думаеце, да адрэзаных галоў гэта адзін крок у Беларусі? Я аб гэтым кажу кожны стрым. Адзін крок, і яны пачнуць рэзаць голову. Просто беларусы гэтага яшчэ не адчуваюць, яны яшчэ, ведаеце, дзесьці скупую слезу кідаюць бедныя мігранты. Я вам зараз пакажу бедных мігрантаў. Мігранты разбураюць агароджу польскай мяжы. Мірныя мігранты, якія па меркаваннях беларусаў ім не нашкодзяць.
Я 100-500 разоў пакажу гэтае відэа. Мае дзеці сёння назіралі, яны глядзелі стрым, яны былі ў шоку. Яны кажуць: мама, а што, так можна? Я кажу: оказывается, можна. Так, оказывается, можна. І кожны сапраўдны мусульманін гэта падтрымлівае, асабліва ў срашцы. Так, таму я кажу, тое, што сітуацыя ў Беларусі крайне небяспечная, і яна залежыць, выпраўленне гэтай сітуацыі залежыць выключна ад беларусаў. Я яшчэ раз кажу, роўна гісторыя таго году, калі нам казалі: да, неабходна было, у нас по выходных баставалі, у нас кветкі насілі. Мы казалі: куды вы, куды вы прэцеся? Сталі на плошчы, стойце, любая. Неабходна было забастоўку падтрымаць. Да зрабіце, халера, вынікі. Зараз вас апазіцыя заклікае: пабудзьце дома 2-3 тыдні. Вы не здохнеце з голаду за 3 тыдні. На адной вадзе 3 тыдні можна выжыць. Можна выжыць. А вы пасля лета, вы на закатках, на закрутках. На квашенай капусце сядзіце, халера. Не, мы будзем жраць за плёнкай, але пры гэтым несці дадому. Я просто, ведаеце, я бы да іх ставілася яшчэ больш-менш нармальна. Свайго часу я бачыла вось гэтыя ручаі, якія ідуць з чорнымі ад мазуту рукамі з МТЗ. Яны атрымалі зарплату, і яны ідуць у казіно зарабляць грошы. Зранку п'яныя выпаўзаюць з казіно без грашэй, і вось яно прэцца дадому і будзе жонкі ў вочы глядзець і распавядаць зялёнымі саплямі, які з носа цякуць, што яно ўвесь месяц працавала і яно мае права схадзіць і нажрацца як свіння. Вось гэта адзнака маскалей. І вось я, калі на працоўных заводаў гляжу, я згадваю вось гэты МАЗ, гэтае казіно, якое стаяла, турыст побач. Гэтыя вось вераніцы, я там побач працавала, вось гэтыя ручаі увечары шчаслівых мазаўцаў, якія атрымалі шалёныя грошы, чорныя рукі брудныя. І зранку яно выпаўзаю п'яныя в говно, прабачце, і прэцца дадому, распавядаць сям'і, як яно стамілася. Вось і ўсё. І вось гэта яшчэ з нулевых у мяне стаўленне да працоўных. Я просто бачыла мазаўцаў, я не кажу, што ўсе, але калі я вось такое бачу, я ад іх нічога нармальнага і адэкватнага не чакаю. Я яшчэ раз кажу, шана і павага тым рэшткам адэкватных людзей, якія пашлі ў стачку. На сённяшні дзень БОР паведамляе, што блізка 1,5 мільёнаў беларусаў знаходзяцца або ў забастоўкі, або знаходзяцца у каранціне, або знаходзяцца на лекарняных лістах, або у адпустках, або ў прыватных адпустках вымушаных. 1,5 мільёна беларусаў не працуюць. Вось ім шана і павага. А вось гэтае быдлота, якая сядзіць, жрёт за плёнкай, мне іх не шкада. Гэта іх шлях, якой яны абралі, я вам шчыра кажу. Сёння снялі чэкістаў, якія кіруюць натоўпам. Я так разумею, таксама кадры прыйшлі з польскага боку, і зараз паглядзім, як нібыта беларускія спецслужбы кантралююць натоўп мігрантаў. Ну і паралельна з гэтым сёння таксама прыходзілі кадры, я гэта называю эфект стадэтызацыя, яго ўжо пачалі выкарыстоўваць у маём атачэнні. Вось вам яскравы прыклад стадэтызацыі, калі сёння ў дзень, ну, прыблізна там, мабыць, 3-4 гадзіна па Кіеву, стала вядома, што мігранты, інфармацыя падавалася, што нібыта мігранты самастойна расходзяцца па лагерах. Папярэдніх, я яшчэ раз кажу,
нам прыходзіла інфармацыя, што ў гэтыя, ну, скажем так, месцы стаянкі, адкуль яны выйшлі, зноўку завозіцца вада, зноўку завозіцца дровы. Дык вось, яны настолькі самастойныя, што ну, вось яны без беларускіх слабавікоў нічога зрабіць не могуць. Глядзіце на гэты шэдэўр. Вось так гоняць бежанцаў у лагер на месца стаянкі, але сёння таксама стала вядома, ну зараз па адзнаках, там же ж, ну, трэба разумець, што там сваіх партызанаў хапае насамрэч. Просто мы іх нікому не паказваем, нікому не распавядаем. І кажуць, што на месцы стаянкі зараз знаходзіцца блізка 1500, частку, як стала вядома, завезлі ў лагістычны торговы цэнтр, транспартна-лагістычны цэнтр у Брузгах, і ўжо нашыя там пашукалі змагары, што ён належыць людзям, якія патрапілі ў санкцыйныя спісы. І, ну, канешне, як склад яшчэ выкарыстоўваць, як не месца для таго, каб мігрантаў засяліць. Сергій Першак, вітаю вас, сябры. Да, паглядаю, мне вельмі зручна сёння. Хелен, яны не мігранты, яны турысты. Вы знаете, як перасеклі мяжу в Беларусі па турыстычнай візе. Я не ведаю, сярод нашых панаў цыган зрабіў зачыстку па часах НКУСа. Так, абсалютна згодна. Чекісты стаяць за спінамі гэтых людзей. Відавочна, абсалютна. Кого пропустила сябры? Валентин Чистяков, вітаю, вітаю, шановний спадар, вітаю, вас вельмі прыемна бачыць. Юрий Головій, вітанечка, также ж бидло працює, так, Вольний мастер, вітаю, шановні сябри, вітаю, Любов Мілешка, рада вас бачить. Такі молоді, ви на світло, ви на добра, звиваємо майбутнє. Щиро дякую. Вельмі хочеться вірити у те, що ми можемо змінити світ у ліпший бок. Оксана Веревода, вітаю вас. Як вони мирні, вони окупанти. Ну так. Так, під ніком або Карачун, я читаю Карачун, а сьогодні Карабін хтось писав. Я не ведаю, як правильно, тому пробачте, вітаю вас. Мне слово Карачун просто больше подобается, и больше характеризует такую ситуацию по Беларуси. Сябры, пробачте. Хвилиночку, тому что вочы мои сегодня просто плачут весь день литерально. Не от того, что мне сумно, не, а от того, что я сегодня весь день литерально за нейкой приладой нахожусь. Так, давайте поглядим транспортно-логістичний центр, як там размещаются мигрантов. Лина Киселева, вітаю вас. Туристы-террористы оказались. Ну так. Нешта на кшталт гэтага, згодна. Дзякуй, сябры, за актыўнасць у чаце, вельмі прыемна. Асабіста я кажу, у мяне самы круты чат, тому што ён беларуска-украінамоўны, і мне падаецца, людзі, якія засмучваюцца пісаць, калі вы расійскамоўны выпадкова, гэта не азначае, што вы не можаце пісаць у чаце, просто майце на ўвазе, што вас украінцы і беларусы адразу перавучаць пісаць роднымі мовамі. Таму тут нікога за мову не блакуюць, але я яшчэ раз скажу,
у чаті Василь Кусокач підтвердить, що коли я спробувала писати російською мовою в українському чаті, вони дуже швидко мене переформатували і вчили, як правильно це робити. Тому, да, моя історія починалася з українських чатів, в одному з яких Василько був такою ключовою фігурою, яка мене перевчала з російської в український мовний простір. Так що вчіться. Вчитися білоруси, це вельми важливо. Давайте до транспортно-логістичного центру у Брузах поглядимо, що там сьогодні відбувається. Пусть полякам все вопросы. Красота. Что я могу сказать? Сегодня хтось буде спать. У Мінську мінусова, у Мінську, кажу, у Білорусі мінусова температура, частка людей, 1500 зараз знаходяться на лагері, там, де вони собі таку стоянку, там же сьогодні польські паміжні служби побачили пункт, я не веду, військовий пункт, там стоять генератори, там стоять різні характери прилади, тобто там ні при чому ще кричать, що нас там нема, їх там нет, і кричать так само, нас там нема. І в той же час проходить повідомлення, що поперли мігранти з Москви, тобто вже ці транзитні шляхи використовуються. Ось, ну, звісно, ні при чому ще. В Україні їх там нет, а у нас ні при чому ще. Ось, тому сьогодні у гэтым торгово-логістичним, не торгово, а транспортно-логістичным цэнтры адбылася падзея, прыехала, вось у мяне яна запісана як дура, але афіцыйна гэта прыехала ігуменя Гаврыіла Згародні, карацей, ну, дура-дура, і гэта яна называла беларускіх, скажем так, мяне сексоткай, потым неяк яшчэ нас так называла, цікава, зараз я хвіліначку знайду гэты пост, таму што яна вельмі на нас сварылася за тое, што мы не пагаджаліся з тым, што адбываецца ў Беларусі, чынілі супраціў, і вось яна нас абзывала рознымі рэчамі. Зараз хвіліначку. Боже, мне яшчэ столькі навін для вас, сябры, вы сабе не уяўляеце. Напэўна, часціну на заўтра пакіну, таму што так, вось пост, якой знайшла спецыяльна для вас, і не я пісала, але вельмі добра, годна характарызуе тое, што адбываецца. Руская праваслаўная царква, такая руская. Да нелегалаў, якія сёння пабілі камянямі польскіх паліцэйскіх, прыехала ігуменя Гаврыіла з беларускай праваслаўнай царквы маскоўскага патрыярхата. Можна было, вядома, падумаць, што зроблена гэта было з міласэрнасці, калі б ігуменіі была гэтая самая міласэрнасць, але ж у яе гэта дабрадзейнасць адсутнічае ў прынцыпе. Ігуменя праславілася сваім выступам на Мінск-арэне 17 верасня 2020 году, у якім параўнала працаўнікоў Лукашэнкі, прыхільнікаў свабодных выбараў з сектантамі і вар'ятамі. Пасля былі візіты ў гродзенскую міліцыю з тартамі ад манастыра са святочнымі надпісамі «Дзякуй Амапу за мір, падарак і патрыятызм». Парадак і патрыятызм, прабачце. Вось і зноў мы бачым, што руская праваслаўная царква гэта проста інструмент для прасоўвання інтарэсаў рашкі, а прадстаўнікі гэтай царквы ніхто іншы, як расійскія агенты ўплыву. Яшчэ раз скажу, у мяне яна запісана як дура. Шукайце паўсюль пазітыў. Шукайце пазітыў, таму што вось, ну, узровень лицемерства, якое адбываецца. Я зараз, дарэчы, сябры, знайшла цікавы пост.
Гэта сёння у Facebook, я так разумею, размясцілі. Я зараз худзенька перакладу, тут літаральна 10 пунктаў, але яны вельмі важлівыя, гэта вось літаральна пра тое, што я казала. Пытанне да памежных службаў Беларусі. Можно ли мне, громадянину Беларуси, первое, заехать и зайти без пропуска и без паспорта громадянина Республики Беларусь у памежную полосу? Другое, установить палатку при промежной полосе. Третье, проживать у промежной полосе несколько дён. Четвертое, будут ли мне памежники привозить питьевую воду и тушенку у выпадку моего проживания у промежной полосе? Пятое, вырубать дрэвы у промежной полосе. Шестое, сжечь костры у промежной полосе. Седьмое, разрушать огороджу у промежной полосе. Восьмое, установить палатку на прикордонном пункте пропуску. Девятое, проживать на прикордонном пункте пропуску. Десятое, разбурать дорожное полотно и огороджу у пункте пропуску. 11, раскидывать смети на пункте пропуска. И 12, бросаться камнями и стрелять з рогатки на пункте пропуску. А теперь самое главное питание. Куды мне прийти для того, каб атрымаць светлошумовые гранаты и слезаточный газ для прыватнага выкарыстання? Гэта цудоўны пост, шчыра кажу. Часткова, да, сёння шукала інфармацыю, нарвалася ў тым ліку і на яго. І вось ён супадае ў мяне з тымі меркаваннямі, якія былі ў дзень, таму я яго выпісала сабе. Вось такая рэч. І цяпер я хацела бы ўжо больш да такіх, мабыць, пазітыўных прапагандонаўскіх рэчаў, таму што я ўсё веду да таго, што дзеля чаго гэта робіцца, яшчэ раз кажу. Там не ідзе пытанне ні пра турыстаў, ні пра мігрантаў. Гэта дыверсійныя групы, мэтой якой з'яўляецца пранікнуць у Еўропу любымі шляхамі і там уже дестабілізаваць, што называецца, інфармацыю. Цінсенцы вітаюць. Васіль за жанчына дуэль. Я бы з Василькой не жартавала на гэты конт, тому што Василька можа выклікаць вас на рапіры, а рапіры, ну, гэта такая вось, можете загугліць на азброенні Украіны, стаяць рапіры, можете азнаёміцца, што гэта за такое за цудоўная зброя, таму што ён гэтай зброі свайго часу давёў мяне да слёз. Яны з Містік, я распавяду гэтую гісторыю, Васілька, не абражайцеся, яны з Містік вырашылі, што яны пойдуць на дуэль адзін з адным, і вось Васіль Сакач, Містік, прапанаваў рапіры. Вось, а потым гэтую установку прыпёр у чат, і ён мяне вырубіў літаральна на паўночы, тому што я плакала да слёз. Да, гэта гісторыя з жыцця нашых чатаў. Давайте паглядзім, як гатуюць кадры для прапаганды. Моному показывать только такая дело. Дзеткі бросаюць камні ў памежныя службы Польшчы. Гэта ўсё фіксуецца на Балба ТВ. Потым гэтых дзетак з поднятымі рукамі паказваюць на Балба ТВ. Я шчыра кажу, я сёння да слёз плакала, таму што ўзровень нашага тэлебачання, гэта, разумееце, вось прапагандонныя рашкі, яны плачуць, напэўна, самі. Вось калі яны хочуць паглядзець камедыю, яны вмыкаюць АНТ і глядзяць нарэзкі з Балба ТВ. Я не дарма показала вам гэтыя кадры, таму што зараз покажу вам, як гэта потым інтэрпрэтуецца, паказваецца, гатуецца. Гэта ўсё падрыхтоўкі да відавочных кадраў.
А вось так готуюцца дзеці для здымкі на БТ. Вы бачылі сёння таксама кадры, як здымалі жанчын, дзяцей. Ну, вось гэта ўсё тыя фейк-ньюс, якія распаўсюджвае потым Болба ТВ. Астатнія кадры з вечара, якія мы атрымлівалі, і гэты канал размясціл под назвай «Стоп, я сказал! Гоу, я сказал!» Давайте поглядим, як гэта было. Что я сказал? Давай. Ты запой, стоп! Гоу, я сказал, гоу! Гоу! Дай тут посчитай. Вось здесь направду кажуць, што толькі супраць жанчын і дзяцей яны здатныя ваяваць. Гэта беларускія войскі з фейкавымі яйкамі, я іх называю, таму што нічога там ад мужикоў у іх няма, выключна назва, што нібыта гэта вайсковыя Беларусі. Ну, такая сабе справа. Да, давайте напоследок я включу вам Валерию Новодворскую, а пасля яе мы паглядзім шоу «Долбаобаў». Яна вельмі годна сказала, што неабходна рабіць беларусам, але я хацела бы некаторым беларусам нагадаць, што яна аб гэтым казала яшчэ на пачатак 12, 10, 12, 14 год да яе забойства. Вельмі годныя словы. Раю паслухаць яе і прыслухацца да яе. Те, кто сейчас сидит в тюрьме, они свой долг выполнили и имеют право считаться гражданами, людьми, патриотами, и гимн «Погоня» написан для них. А вот белорусскому народу, так же как собственно своему, мне сказать утешительного нечего. Тем более, что я тоже из Барановича. И тоже говорю по-белорусски, лет 10 родилась в Беларуси и там жила. И рецепт один для всех. Диктатура существует по воле народа. Этот самый народ когда-то проголосовал за Лукашенко, хотя мог проголосовать за Шушкевича, за Зенона Поздняка. Вот те, кто сейчас сидит в тюрьме, они сидят там потому, что Лукашенко не захотел пойти во второй тур. Но если бы Лукашенко не получил ни одного голоса, бесполезно было бы пытаться подделать результаты выборов, и бесполезно было сажать этих 46. Тот, кто сейчас в Беларуси не сидит в тюрьме и ничего не делает для того, чтобы свергнуть диктатуру Лукашенко, уже любым путем, потому что парламентский путь устранения от власти лидера возможен только с согласия этого президента. Они своего долга не выполняют. Читайте гимн «Погоня». «Мать родная, мать краина, не устижится гэтай боль, ты промач, ты прими своего сына, за тебе ему вмерти дозволь». Вот пока вы не вооружитесь этой истиной, могу еще подарить спецпредложение русского поэта, погибшего в мордовских лагерях, Юрия Голландского. «Вставайте, вставайте, вставайте, о алая кровь бунтарства, вставайте и доломайте гнилую тюрьму государства». Вот если вы этого не сделаете, вы или мои дорогие умрете с голода, потому что у Лукашенко ресурсов больше нет. И вы сами знаете, что у вас делается с экономикой.
Или он продаст все России, и вы попадете в кабалу, в империю уже навсегда, потому что Россия конченая страна пока, на ближайшие, наверное, 50 лет, и из этих цепких объятий вы уже не выберетесь. У вас есть очень мало времени, чтобы свергать Лукашенко и не допустить, чтобы он продал все, что есть в Беларуси, чекистской хунте Путина. И вы не попали бы по-настоящему уже в качестве одной из губерний, у нас губерний, собственно, нет, в качестве одного из регионов в России. Поэтому не предавайте ни себя, ни свое прошлое до советской власти, ни Костуся Калиновского, которому было бы сегодня за вас стыдно, и ни одного часа больше жизни под Лукашенко. Гэта той выпадак, калі яе вельмі не хапае. Але за сваё жыццё яна вельмі шмат сказала, і не прыслухоўвацца да яе гэта глупства, таму што Донбас яна распавела яшчэ задоўга да падзеяў, якія на ім адбыліся. Што з сябе ўяўляе Рашка, якая называла яе дысідэнтам, як нас зараз называюць у Беларусі, яна распавядала доўгі час. І вось гэтыя словы, адрасаваныя беларусам, дыктатуру стварылі мы самі. Нам жа яе і разбураць. І пакуль гэта у галаву не сядзе, што неабходна чыніць супраціў любымі спосабамі даступнымі, на жаль, сітуацыя не зменіць. Я яшчэ раз скажу, зараз вас просяць, умаляюць пабыць дома, надаць нам магчымасць згуртавацца і даць мзды на плошчы. Нам неабходна спыніць пандэмію. Як толькі ў нас стабілізіруецца больш-менш сітуацыя з пандэміяй, будьце ўпэўнены, што мы зробім усё дзеля таго, каб у Беларусь прыйшла якасная вакцына. Шмат зараз праектаў настолькі шмат, што калі б мы маглі дагрукацца да беларусаў, яны бы зразумелі, што гэтыя 1,5 гады мы працавалі як шалёныя. І просьба проста пабыць дома 2 тыдні і не чуць гэтага мне боляча, таму што людзі не адчуваюць сябе патрэбнымі гэтай краіне, патрэбнымі нам. Гэта тое, што ў іх выбілі з галавы. Вы як былі беларусамі, так і застаецеся беларусамі. Ніхто гэтага не зменіць. Вы павінны зменьваць сябе знутры самі. Ніхто за вас цуду не зробіць. Не чакайце, хто хтосьці прыйдзе і за вас зробіць нейкія рэчы, за нас зробіць нейкія рэчы. І гэтага не будзе. Наша Беларусь належыць нам. Пабудзьце дома, зберажыце сябе. Мы, яшчэ раз кажу, мы за жыццё. Якія каштоўнасці вы абярэце, гэта пытанне зноўку да вас прыватнае. Так. До рэчі, кіньте лінк на Кастуся. Я не ведаю новы канал Кастуся, калі ёсць магчымасць, Василь, закіньце, калі ласка, у Лексы новый канал і модератары, я попрошу у Лексы канал новый і Кастуся новый канал, калі ёсць у вас магчымасць іх закінуць, тому што я зараз, калі включу свой YouTube, мы просто положим з вами трансляцыю нафиг. Вось, сёння таксама стала вядома, што падчас штурма былі паранены 7 паліцэйскіх Польшчы. Адзін з іх у цяжкім стане, у яго пашкоджання косткі чэрапа. Вось, рэшта з траўмамі дастаўленыя у лікарню. Ну і давайте... До речі, я живу на вулиці Кастуся. Валентин, я ганаруся вами, щиро кажу. Давайте до новинаў шизанутых, давайте до новинаў дебілаў, тому що першая вакцины. Ой, пробачте, калі ласка. По вакцинах.
Казахстан, який прищеплявся супутникам, з 900 загинутих має 680 прищеплених супутникам. Гэта те, хто са мной спрачаецца наконт прышчэпкі супутнік. Гэта роўна тое, пра што я казала. Беларусы, вас гэта чакае гісторыя. Ну, я шчыра кажу, лепей увогуле нічым не прышчэпляцца, чым прышчэпляцца супутнікам. Са мной шмат хто спрачаецца на гэты конт, са мной шмат, але, я халера заўсёды кажу, калі беларусы хочуць атрымаць якасную вакцыну, няхай чакаюць, калі мы яе завязем. А для того, каб мы яе завезли, неабходна пасядзець дома. Прышчэпіцеся спутнікам, будзеце з Кабзонам размаўляць. Не слухайце Ціхановскую, якая кажа, што прышчэпляйцеся любымі даступнымі. Любая даступная адна спутнік. Няхай яна сама прышчэпіцца спутнікам. Пра спутнікі. Гэта пост Аркадія Бабченка. Ён напісаны звычайна расійскай мовай, але як заўсёды перакладаю на хаду, таму беларусы мае даражэнькія, прабачце, калі ласка, калі выпадкова я раблю памылкі, але тэхнічна гэта складана рабіць, шчыра кажу. Расіянцы збілі спутнік у космосе. Расія правела іспыт супрацьспутнікавай зброі, прабачце. І запущена з зямлі ракетай, якая збіла свой прыватны спутнік Космас-1408, выведзены на арбіту ў 1982 годзе і якой выкарыстоўваўся для разведкі. У выніку стварылася облака абломкаў, 1500 самых крупных з іх наблюдаемыя і яшчэ сотні тысяч мелкіх невідзімыя. Арбіта гэтага воблака кожныя 90 хвілін ідэальна перасекаецца з арбітай МКС пад гострым кутом. На відэа іканаграфіка амерыканскай кампаніі Leo Labs белая паласа гэта воблака абломкаў, сіняя крапка МКС. Воблака абломкаў знаходзіцца на арбіце ад 400 да 520 кіламетраў, МКС знаходзіцца на арбіце 420 кіламетраў, то бок пападанне амаль у яблычка. З-за гэтага амерыканскі і расійскі экіпажы МКС двойчы вымушаны былі заперціся ў караблях «Саюз» і «Крю Дрэган», поўнасцю гатовыя да эвакуацыі. Гэта цытата з паведамлення НАСА. Таксама облака абломкаў пагражае кітайскай станцыі Цяньгунь. Дырэктар НАСА Білл Нельсон у поўным ахере. Я абураны гэтым безглуздым і дестабілізіруючай дзеяй. Пры такой доўгай і трывалай легендарнай гісторыі пілаціруемых касмічных палётаў бязглузда Капразія падвергла апаснасці не толькі іназемных партнёраў на МКС, але і сваіх прыватных грамадзянаў. Ха-ха-ха. Няма ў іх грамадзянаў, там грамаднае мяса расце, бабы яшчэ наражаюць. Білл Нельсон, за каго вы турбуецеся, хвалюецеся? Яны потым будуць пісаць ва ўсіх крыніцах, што гэта яны збілі МКС. Што там ваш Боінг? МКС збілі. А вы хвалюетесь. У вас ёсць ваш Крю Дрэган? Пасадзіце туды касманаўтаў, павярніце на зямлю. Міністр абароны Брытаніі Бен Уоллес у поўным ахеры і піша: маючы разбуральныя пашкоджанні, іспыт супрацьспутнікавай ракеты «Рашкай» дэманструе поўнае пренебрежэнне бяспекай і доўгатэрміновай устойчывасцю ў касмічным простары. Дзяржсакратар Энтоні Блінкен у поўным ахере. Гэта касмічнае смецце цяпер цягам дзесяцігоддзяў будзе пагражаць супутнікаў і другім касмічным апаратам, якія жыццёва важныя для бяспекі, эканомікі і навуковых інтарэсаў усіх краінаў. Спалучаныя Штаты будуць супрацоўнічаць з саюзнікамі і партнёрамі, каб адрэагаваць на безадказны акт Расіі. Давайте яшчэ раз, піша Бабченка. Да мяне не адразу дайшло. Уж на што я прафесор аркалогіі і русафобіі, но і то не адразу змог падабраць челюсть з стола. Расія збівае ў космосе супутнік, абломкі якога нібыта чуць не
знішчаюць МКС. З-за гэтага экіпаж станцыі лезе ў спасательныя шлюпкі, уратавальныя шлюпкі. А Белы дом, НАСА, Газдеп, Кітай і Брытанія стаяць поўнасцю на ушах. Пересіль, Юлька, а ты вязучая баба. Я яшчэ падумал, смелая дзеўка, ну, або просто дура, якая не ў курсе, што падаецца, што нешта ідзе не так. Гэта я месяц назад пісаў. Эх, такое кіно прасралі. 1, 4, 0 і 8. Супутнік збіваць не бросім. Якая іронія назваў. Мяне пытаюць, Аркадій, чаму вы так упорна верыце, што хуйло пачне вайну? Гэта ж нерацыянальна. Яму ж гэта невыгадна. Да потому что, піша Бабченко, тому что яны гравітацыю умудрылись зрабіць дакументальным фільмам. Жыццё зноў папярэдзіла мару. Арканаўты, блин. Абсалютна адбітыя, наглуха, напрыч, упоратыя, на ўсю башку, на ўсю безглуздую чырапную коробку. Оркі з ядзернай і касмічнай зброяй збіваюць супутнікі і лезуць з-за свайго мордара праз мяжу з ЕС. Гамадрылы з касмічнай гранатай. Якая да чарцеў дзюна, якой хобіт. Як мір за 2 тыдні змяніўся. Добры ранак, ваш дзед. Цудоўны пост Аркадія Бабченка. Шмат яго хто не любіць, але можна чытаць яго час ад часу. Так, з галоўных навінаў. НАТО падтрымлівае страны Альянса пры абгострыванні, сітуацыі з мігрантамі на мяжы з Беларусю. Генсек НАТО і міністр абароны Літвы правялі перамовы. Ну і таксама нічога больш не выпусцілі, усё распавелі. Заўтра будзем распавядаць з вами про Міколу Статкевіча, тому што зараз будзе Воскрескунс, а я не хацела бы гэта два прозвішча ставіць побач, таму памятаем пра нашых палітычных зняволеных, дапамагаем каналу, таму што у нас з вами 3 вялікіх праекты, якія неабходна цягнуць. Давайте поглядим шоу Долбообов. Я сидел у костра и слушал рассказы суровых курдских мужчин, которые вытирали слезы замерзшими рукавами. Я видел тоску в глазах беременных женщин, которые смотрели сквозь колючую изгородь, похоже, потеряв всякую надежду. Я видел маленькие ручки детей, просящих воды и хлеба и жалобно твердящих: «Германия, Германия». А что же простые поляки? Неужели молчат? Ну, конечно же, нет. Польский народ сам страдает от самодурства безголовых политиков, которые ради собственных амбиций готовы развязать бойню под кузницей. Что касается белорусов, мы не разучились сопереживать чужой беде. Именно поэтому люди по всей стране собирают теплые вещи, воду, молоко, консервы и приносят их в пункты помощи. Дуда, Моровецкий, Качинский, откройте границу, дайте гуманитарный коридор, не отбирайте у людей право на жизнь. Я гэта называю шэдэвральна, просто шэдэвральна. Воскресенскі табе двойка. Таму што гуманітарны калідор адчыняецца людзям, якія ў гэтым дзейсна патрабуюць неабходнасці. А ў гэтым выпадку гадуйце сваіх дыверсантаў самі. Вы іх нарадзілі, вам з імі і жыць, што называецца. Яку музычку падабралі? Так, Лакібі, вітаю, Шамві, вітаю, яшчэ раз вітаю. Дзякую вам, сябры, за тое, што былі са мной. Сёння быў трошкі такой вялікі стрым, таму што было шмат інфармацыі. Я яшчэ раз заклікаю беларусаў, калі ласка, беражыце сябе. Гэта галоўнае, што ў нас ёсць, беларуская нацыя. Мы сачым за тым, што адбываецца на польскай мяжы. Яшчэ раз хацела бы зазначыць, шмат аб гэтым пісала. Літаральна 1 дзень застаецца дзеля таго, каб прарваць кардон з Польшай, таму мяркую, што заўтра будзе яшчэ адна спроба атакаваць памежны пункт Кузніца. Ёсць меркаванне, што пасля 18 числа гэты натоўп можа перанакіравацца
у бок Украіны. Тут таксама гатуюцца да актыўных дзеяў, таму мы не выключаем правакацыі, трымаем руку на пульсе, трымаем інфармацыйны прастор у сусветнай увагі, дапамагайце распаўсюджваць стрым, ставце, каля ласка, падабайкі, не мне, а інфармацыі, якую мы доўгі час спрабуем вынесці на ўсе пляцоўкі нам даступныя. Дзякую вам, беражыце сябе і памятайце, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь. Слава Украіне!